Каб наладзіць годнае развітанне з вясной, Беларусьбанк вышэйшая ліга падрыхтавала заўзятарам шэраг гульнтура, што ярка ды кітка здобіць апошні тыдзень траўня. АБФ ТВ заклікае аматараў гульні нумар 1 запэўніцца ў гэтым непасрэдна на стадыёнах. Тым жа, хто мае звычку сумнявацца да апошняга, прапануем шэраг тэзісаў адносна ключавых двубояў уікенда. Нашая падборка, напэўна, схіліць нават паняверкаў да набыцця квіткоў. З моманту, як Сергей Ташуй узначаліў гарнякоў, тыя не саступалі і амаль не прапускалі. Што такое ўсяго мяч на працягу 5 сустрэч першынства? Больш за тое, сухая серыя Салігорска сёння налічвае 360 хвілін і наўрад ці перарвецца на будаўніку, бо Гомель за 8 мінулых тураў адзначыўся ўсяго двойчы. Ды адбылося гэта за дзедам шведам месяц таму. З дадзенай прычыны, тым ліку застаўся без працы галоўны трэнер каманды Вячаслаў Герашчанка. Зараз замест яго на капітанскім мастку будзе кіраваць вядомы на поўдні спецыяліст Алексей Мяркулаў. Безумоўна, змена настаўнікаў збадзёрыць гасцей. Аднак чакаць, што яны саб'юць хаду бронзаваму прызёру першынства 2017 не даводзіцца. Толькі раз цягам месяца гарнякі заходзілі з поля без гола. Зараз жа ў іх шыхтах яшчэ і пакрысе ачуньвае форвард нацыяналкі Лапці. Дзяніс здабыў перамогу для клуба ў Гарадзеі і тым занатаваў свой 40-ы гол у вышэйшай лізе. Зараз нападнік, напэўна, плануе зайсці на 5-й дзесятак мячоў, і сустрэча з Гомелем таму спрыяе. Больш за чвэрць века каманда з поўначы не магла скарыць жодзінская тарпеда на сваім полі. І вось у мінулым туры нарэшце чорная паласа перарвалася. Трапныя стрэлы Пячэніна ды Навумова выпрасталі Віцебск з-пад статычнага цяжару, а таксама вярнулі ў топ-5 турнірныя табліцы. Вышэй толькі Батэ, Менскае Дынама, Неман ды Слуцк. І менавіта з цукровымі хлапцам Сергея Ясінскага сустракацца на тыдні. Сустракацца, дарэчы, зноў на сваім полі. Там, дзе сёлета каманда выключна перамагала ўсіх, акрамя Батэ. Апошнія ж дзве вікторыі дзецюкі з поўначы ўвогуле здабылі на 0, што падкрэслівае. У родных мясцінах лядасьмай кампаніі не баяцца нікога. Аднак і Слуцк у гасцёх не цураецца весці сябе фанабэрэста. Толькі ў чэмпіёнаў на Барысаў-арэне цукровыя не аднялі ачкі. А вось Шахцёр, Луч ды Мінск ад падначаленых Віталя Павлова пацярпелі. Таму зараз варта чакаць бескампраміснага супрацьстаяння на поўначы. Віцебск адным з першых клубаў Беларусьбанк вышэйшай лігі дасягнуў мяжы ў 10 забітых мячоў за сезон. Мяркуецца, гэта тэндэнцыя да актыўнага і прадуктыўнага наступу захаваецца і ў аўторак. Случ жа толькі ў першым туры не правёў мячоў, пашанціла Гомелю. Надалей жа 7 гульнявых дзён запар засмучаў апанентаў. Таму рызыкнём прадказаць выніковы двубой, дзе б кожны апынуўся ўзнагароджаным за смеласць. Самая валявая каманда першынства квартыруе ў Гародні. Ажно 5 са сваіх 8 мячоў падначалены Ігара Кавалевіча правялі на апошніх хвілінах двубою. Тройчы гэта канвертавалася ў перамогі. Яшчэ двойчы прыводзіла да нічыі. І такім чынам калектыў, які пакутуе на пашкоджанні ўсю вясну, тым не менш напрыканцы траўня застаецца ў пулі лідараў. Для тарпеда гэта благая навіна, бо нават куды меней упартых ды амбіцыйных супернікаў чорна-белыя апошнім часам скарыць не могуць. Напрыклад, 180 хвілін запар тарпеда жыве без галоў і, зразумела, без перамог. І як з такім рэсурсам ісці змагацца з калектывам, што апошні месяц саступае па прадуктыўнасці толькі Батэ. Пытанне для Олега Кубарова складанае, і ад адказу на яго будзе залежаць, ці ўтрымаецца аўтазавод у пулі рэальных пераследавальнікаў лідараў. З 2014 года Неман не саступаў тарпеда на сваім полі. Прычым госці цягам гэтага адрэзку адзначыліся толькі раз. Выбітная перадпасылка паверыць у Гародню, згадзіцеся. Калі ж узгадаць, што аднавіўся пасля траўмы Вячаслаў Глеб, то перавага жоўта-зялёным аддаецца аўтаматычна.